Вітанні! Цягам 5 дзён мы правялі фантастычную працу і зладзілі разам з рознымі партнерамі 3 экспертныя клубы прафесійна аб актуальным. І на адным з іх я хачу засяродзіць вашу увагу. Размова пра сустрэчу маладых літоўскіх і беларускіх палітыкаў. Чаму яна важная? Першае. Нельга прагназаваць і будаваць будучыню, перспектыву без моладзі. Па-другое, немагчыма наладзіць дыскусію дыялог, не размаўляючы адзін з адным. Цэнтр «Еўрапейскі дыялог» супольна з офісам Святланы Ціханаўскай стварае стартавую пляцоўку для супрацы маладых кансерватараў і лібералаў, сацыял-дэмакратаў і зялёных Літвы і Беларусі. Гэта праца на перспектыву і ў той жа час праца над памылкамі. Святлана Ціханаўская падчас справаздачы ў Коардынацыйнай радзе заўважыла, што ў Літве мы недапрацоўвалі з грамадствам, з людзьмі. Выпраўляем зараз хібы. І што яшчэ? Мне падабаюцца мерапрыемствы, дзеянні, якія маюць працяг. У гэтай сустрэчы ён будзе абавязкова. Маладыя людзі пазнаёміліся і нават накідалі ўжо чарнавы варыянт прапаноў, што варта і можна рабіць разам. Засталося сказаць толькі поспехаў ім і ўсім нам разам з вамі.